Вітаю вас, мае любыя сябры, гледачы і слухачы канала «Казкі на канапе». Днямі я пераглядала старыя фотаздымкі і на адным з іх знайшла сябе маладую прыгожую ў канцы 70-х гадоў, калі я была на вяселлі сведкай у сваёй сяброўкі па бібліятэцы. І вось менавіта ў той час мы ездзілі у Парычскі раён на Гомельшчыну, дзе праходзіла вяселле гэтай дзяўчыны. Там я ўпершыню убачыла, што такое пасаг для нявесты, што такое вышываныя рушнікі, вышываныя посцілкі. Я вельмі была здзіўлена, таму што я гадавалася ў прысталіччы, і ў нашай хаце гэтага не было. І вось зусім нядаўна я пазнаёмілася з прыгожым апавяданнем таленавітай жанчыны Ніны Рыбік, якая працуе корэспандэнтам у газеце «Астравецкая праўда», піша такія шчымлівыя аповеды, з'яўляецца членам Саюза пісьменнікаў. І хачу сказаць, што калі я пачытала яе апавяданне «Вясельны рушнік», які, дарэчы, з'яўляецца адным з пераможцаў конкурсу апавяданняў, які праводзіў газета «Звязда», я вырашыла, мне трэба пачытаць гэты твор на сваёй канапе. Таму запрашаю і вас да праслухоўвання. Ніна Рыбік. Вясельны рушнік. Вярнуўшыся з фермы, Сафія замяшала і выліла свінням, зачыніла курэй, прычакала спашы малышку, падаіла, працадзіла малако, памыла рукі, змяніла цёмны паўсядзённы фартух на белы і дастала са скрыні палатняны скрутак. Разлажыла на канапе незакончаную вышыўку. Пакуль сонца сядзе, можна дашыць хоць бы адзін край. Трэба спяшацца. Да Аленінай Марыйкі заслалі сватоў, і Сафею папрасілі вышыць вясельны рушнік. Усе ў вёсцы стараліся заказаць яго ў Сафеі. Казалі, калі яе рушніком звязаць рукі маладых, то ніякія бяда-гора іх не разлучыць. Шапталіся, што нешта яна ведае, Сафея гэта. Падлічвалі, колькі на якім рушніку кветачак і птушачак, прыглядваліся, у які бок яны глядзяць, і дзівіліся, што ўзор ніколі не паўтараўся. Вядома ж, ніякага чараўніцтва ў яе рушніках не было. Калі б што ведала, то і сама была б шчаслівай. На сваё вяселле таксама вышыла рушнік, найпрыгажэйшы з усіх, што былі і да таго, і пасля. Зрэшты, што ж Богу грашыць, была яна шчаслівай. Ох, як глядзеў на яе Васіль, калі яны сенавалі. І сёння у вачах яго твар, кропелькі поту блішчаць на шырокім ілбе, вочы іскрацца смехам. Яна ўварочваецца ад непамерных ношак сена, якія муж, не ведаючы стомы, закідвае наверх стога, паддражніваючы яе. «Ну-ну, жвавей, маладзічка!» «Ой, закідаў ужо, чорт двужыльны!» Яна спрытна перахоплівала чарговы абярэмак. «Дай перадых!» «Вось стог завершым і адпачнём! Ох, як соладка мы з табой адпачнём! Моя галубка!» – падмігваў Васіль. Так, яна была шчаслівай. Паўгоды, пакуль не пачалася вайна. Васіля забралі ў першы ж дзень. Моцна пацалаваў яе на развітанне. І ўсё. Больш ніводнай звестачкі, пахаванкі і той не. «Мой цяпер з кем-небудзь стагуе», – думала Сафея, дастаючы ад часу са скрыні, час ад часу са скрыні свой вясельны рушнік. І Раісі вышывала яна рушнік. «Ой, Сафейка, каб ты ведала, які ён!» – тулілася сястра, калі прыязджала з тэхнікуму на пабыўку. «Такі прыгожы, такі дужы!» Сафею палохала закаханасць малодшай сястры, баялася, каб не насмяяўся з яе хлапец. Але неўзабаве Райка прывезла яго ў вёску, і Сафея ўздыхнула з палёгкай. Хлопец і сапраўды выдатны, прыгожы, пры гальштуку.
Ой, мой пашчасціць раечцы, марыла Сафейка, вышываючы рушнік. З радні ў Раісы засталася толькі яна, Сафея. Бацьку іх раскулачылі яшчэ ў 30-е за тое, што адмовіўся ўступаць у калгас. Іх выгналі з хаты, а ў той час маці была цяжарнай Раісай. Прытуліліся найперш у сваіх далёкіх родзічаў, а як Аксіння разрадзілася, тыя папрасілі: шукайце новага прыстанішча, бо і на нас старшыня сельсавета воўкам паглядае. Аксіння выкапала за вёскай на ўзгорку зямлянку, дзёрну зверху нацягала, пячурку, як магла, зляпіла, туды перабралася з дзеткамі. Маці зранку ішла шукаць работу. У калгас яе не бралі, не заслужыла. Наймалася, каму жаць, каму бульбу капаць, каму снапы малаціць. Плацілі хто чым. Хто кош бульбы дасць, хто торбачку жыта, а каторы раз прыходзіла з пустымі рукамі. Гаспадарка трымалася на Сафейцы. Яна глядзела малую Райку, цягала з лесу ламачча, варыла штокольвічы на касцярку ці ў пячурцы. І вышывала. Маці навучыла яшчэ малую, і маладзіцы неслі ёй вышываць фартухі. А ў сапраўдныя ж гаспадыні іх павінна было быць некалькі. Спадніца магла быць адна, а фартух на кожны выпадак. А там і рушнікі, настольнікі да дзяўчаняці панеслі, асабліва ў каго сватоў чакалі. А пасагу бракавала. Плацілі, як і маці, чым давядзецца, а яна усяму была рада. Праз 5 гадоў перад самай вайной вярнуўся бацька, адбыў свой тэрмін. Прыйшоў схуднелы, без зубы, але з такім жа строгім непахісным поглядам, які мякчэў, толькі калі глядзеў на сваіх дачок. Сафейка да таго часу расцвіла, занявесцілася, а малая Райка была пузатай крываногай. Казалі, што трэба на сонцы больш бываць і добра харчавацца, але толькі не казалі, дзе ўзяць тыя харчы. Іх дыхтоўную хату, складзеную бацькам за год да высылкі пад чысты вугал, ім так і не аддалі. У ёй месцілася калгаснае праўленне. Пусцілі пажыць у лядашную хацінку дзеда Сымона, якая апусцела пасля яго смерці. А Сафейцы нападалася палацам пасля той зямлянкі. Бацька падлатаў дзіравы дах, падпёр гатовую разваліцца сцяну, пераклаў печ, перазімавалі неяк. А ўвосень да яе заслалі сватоў. Васіль неяк убачыў Сафейку на жніве і з таго часу зачасціў да іх у вёску. На вячоркі дзяўчына не хадзіла, не было ў чым. То ён прыходзіў пад грушку, што расла за хатай, і цярпліва стаяў у чаканні. Калі-нікалі бацька, глянуўшы ў акно, кідаў: «Ну, выйдзі ўжо, усю траву вытаптаў гэты твой ухажор». І яна выскоквала, каб толькі колькі хвілін пастаяць побач, прагнучы і баючыся дотыку яго рук. А каторы раз бацька бурчэў: «Што яму тут трэба? Хай роўню сабе шукае». І Сафія сядзела, унурыўшыся на печы, і вышывала фартух ці рушнік. Пазней яна даведалася, што і Васіля бацькі не пускалі да яе, і тыя ж словы казалі: «Не роўняй на яму, Сафейка». Ды ён нікога не паслухаў, заслаў сватоў да яе без пасажніцы. Кахаў моцна. Толькі і было шчасце ў Сафейкі, што тыя паўгода, пакуль яны былі разам. А потым вайна. Бацьку, Васіля, ўсіх мужчын забралі. Вёску іх спалілі. Калі пачалася страляніна, Сафія ўхапіла самае каштоўнае – Біблію, укруціла яе ў свой вясельны рушнік ды кінулася да лесу. Яны хаваліся ў зарасніках з мая і аж да восені, пакуль не прыйшло вызваленне. Вярнуліся на папялішча. І зноў зямлянка, холад, голад, бошы. Маці памерла ад тыфу. Прыйшла пахаванка на бацьку. Малая Райка засталася на руках у сястры. Але неяк жа выкараскаліся, і хацінку яна неяк стуліла, саломай крытую, земляной падлогай, адзіным малюсенькім акенцам.
Пазней, як пайшла на ферму, трохі лепшую агорала. Працавала, сябе не шкадуючы. А вечарамі вышывала. Любіла гэтую справу, асабліва, калі ручнікі заказвалі. Тады сваё кароткае шчасце згадвалася. Вось і сёння, уяўляючы, якім будзе вяселле ў Марыйкі, яна вышывала дробнымі блакітнымі крыжыкамі галубкоў, што ішлі з кветачкамі ў дзюбках насустрач адзін аднаму. Раптам у сенцах нешта шкрабнула. «Хто там?» – адклала вышыўку Сафейка. Дзверы прыадчыніліся. «Гэта я, цётачка, можна я ў цябе сёння паначую? А, божачкі, Галечка!» І спытала тое, што і так было зразумела. «А мамка што, зноў?» Дзяўчынка моўчкі кіўнула русявай галавой і заплакала. «Ну, супакойся», – прытуліла малую Сафейка. «Зараз павячэраем, ты ж, мусіць, галодная». «Рабі ўрокі і кладзіся спаць», – наказала Галечцы, калі яны пад'елі хлеба з малаком, і Сафія разаслала пасцель. «А ты куды?» – ускінулася малая. «Да вас схожу, пагляджу, што мамка твая робіць». «Ды што яна робіць? Ляжыць п'яная, крычыць. Кажа, што гэта за мяне настатка пакінуў, бо яна пасля родаў растаўсцела. І-за цябе, бо ты вечна к нам снудалася, фермай смярдзела. Але ж гэта неправда, цётачка!» «Ты не крыўдуй на яе», – пагладзіла дзяўчынку па галаве Сафейка. «Гэта не мамка твая гаворыць, гэта гарэлка ў ёй крычыць. І крыўда на бацьку. А ты кладзіся спаць, дзетка». Малодшая сястра, якую Сафія гадавала пасля вайны, была яе шчасцем і болем. З брыдкага качаняці Рая вылюдніла ў сапраўдную паненку, статная, косы на галаве каронай. Сафійка, любуючыся сястрой, старалася апрануць дзяўчыну як прыгажэй, лепшы кавалак ёй падсунуць. Работай не нагружала асабліва. Хай вучыцца. Яна сама толькі 4 класы закончыла. Далей было не да таго. Хоць і вельмі хацелася, у яе не атрымалася, тому хоць Раісе пашчасціць вырвацца з іх беспрасветнай нядолі. Сястра пасля школы паступіла ў сельскагаспадарчы тэхнікум. Там і сустрэла свайго Сашу. Радавалася Сафейка, спраўджваліся яе мары. Вяселле ім справіла. А вясельны ручнік такі вышыла, што вяскоўцы надзівіцца не маглі. Прыгажэйшым быў толькі яе уласны. Пасля вучобы прыехалі маладыя ў іх калгас. Рая стала працаваць ветэрынарам, а муж аграномам. А неўзабаве прызначылі яго старшынёй калгаса. Злыя языкі мяцелілі, што Тарлецкі наўмысна падвёў свайго папярэдніка. Але Сафія лічыла, што вяскоўцы ад зайздрасці плёткі гэтыя плятуць. Гэтак жа яна і не верыла, калі сталі гаварыць, што Тарлецкі займеў каханку ў суседняй вёсцы. Але ж людское вока не падманеш, і чужы рот не заткнеш. Хутка тыя размовы дайшлі і да Раі. Жонка паехала да саперніцы разбірацца і ўбачыла, што тая цяжарная. Муж тады сабраў рэчы і паехаў да новай жонкі. Ад гэтай здрады сястра так і не аправілася. Моцна кахала яго. Піць стала. Муж прыязджаў у вёску, прачакаўшы яго, скандаліла, пагражала, што пойдзе ў райкам, а то і прыніжалася, рукі яму цалавала, прасіла вярнуцца. І тады Тарлецкі, каб не сустракацца з былой жонкай, перавёўся ў іншы калгас. Сафейка ўшчувала сястру, прасіла падумаць пра дачку. Галечка плакала, але Рая нікога і нічога не чула. Што б ні гаварылі, маўчала. А як толькі заставалася адна, напівалася. Сафія старалася абшукаць кожную шчыліну ў хаце, каб нідзе гарэлка і не пахла. Але ж з Раінай работы заўсёды было дзе ўзяць. Там карова расцяліцца не можа, у таго кабанчыка трэба злягчаць. Колішні старшынёўскі дом стаяў на ўзгорку. Раіса ляжала на канапе.
Ну, чаго прыпёрлася? Паспрабавала ўстаць, калі Сафія шчоўкнула выключальнікам, але не магла ўтрымацца на нагах. Зноў мараль чытаць будзеш? Дасталі ўсе. Я нікому не камандую, як жыць. То чаго вы ўсе да мяне лезеце? Хачу п'ю, хачу сплю, захачу мужикоў любіць буду, цябе не спытаюся. Раіса доўга нешта крычала, злое, абразлівае, крыўднае. Сафія не звяртала ўвагі. Моўчкі прыбрала са стала брудныя рэшткі незразумелай яды, выкінула бутэльку, падмяла хату. І толькі калі сястра змоўкла, прысела побач, пагладзіла, як малую, па галаве. Ой, Раечка, гаротніца ты моя. І Раіса расплакалася. Схапіла яе за рукі, стала цалаваць. Чым больш плакала, тым цверазейшай станавілася. Плакала і Сафія. Малая, у цябе, супакоіўшыся, спытала Рая. У мяне, дзе ж я яшчэ быць? Ты глядзі яе, Сафейка, як мяне глядзела, на цябе ўся надзея. У Галечкі маці ёсць, яе ніхто не заменіць. Ну ты ж мне замяніла маці ў свой час. Ты не раўняй, у нас маці памерла, а ты жывая, адказала Сафія. Раіса адвярнулася да сцяны, плечы ў яе затрэсліся ад бязгучнага плачу. Сафія пашкадавала ўжо, што сказала балючыя словы. Ну, нічога, можа, што хоць пройме яе, нешта ж павінна яе праняць, думала яна, пагладжваючы сястру па плячы. Тая нарэшце павярнулася. Адно гора вам ад мяне, ды толькі. Зразумей, сястрычка, не магу я, выгарыла ўсё ўсярэдзіне, нібы выню ён маё сэрца і з сабой забраў. Адпусці, Раечка, забудься. Не магу, ужо не дзень і нават не год мінуў, а я не магу. Ці ўранні, ці ўдзень, ці вечарам, кожная думка пра яго. Разумею, што не вернецца, што трэба выкінуць яго з галавы і з сэрца, а не магу. Толькі тады і лягчэе, як вып'ю. Зразумей мяне, Сафейка. Даруй. Дараваць не цяжка, а жыць як? Мне дакладна, а Галечцы? Табе цяжка, а ёй ці лёгка? Сябе ты шкадуеш, знайшла сабе лякарства, а дзіця тваё хто пашкадуе, душу яго хто палечыць? Ты? Сумна усміхнулася Раіса. Хто ж яшчэ? Ты Галечку не пакінеш, і ручнік вясельны, як пара прыйдзе, вышыеш. А гэты во, забяры. Раіса дастала з-пад падушкі ручнік, пакамечаны ў плямах, месцамі і падпалены, і парваны, і сунула яго ў рукі сястры. У печу кінь, мо тады адпусціць. Сафія глядзела на вышыты кавалачак паркалю і не пазнавала сваю работу. Толькі сёння ж спалі, чуеш? Загадала Рая. Сама не магу. Спрабавала, кіну ў агонь і назад выхопліваю. Думаю, пакуль ручнік, якім нашы рукі звязалі, цэлы, ён нас трымае. Ды ўжо і не хачу, каб трымаў. Спалі, чуеш? Вярнуўшыся да хаты на золку, Сафія перш-наперш кінула ў печ Раісін ручнік. Калі языкі полымі заскакалі па бярозавых паленцах, па глубках і кветачках на ручніку прыбегла суседка. Раісу дасталі з пятлі. Суседка знайшла. Прыбегла ветэрынаршу паклікаць, калі карова ранкам не паднялася. Яшчэ цёплай была Раіса. А праз 3 дні пераказалі, што памёр ад сардэчнага прыступу Саша Тарлецкі. Больш вясельных ручнікоў Сафія не вышывала. Вось такі шчымлівы аповед, сябры мае. Канешне, пісьменніца умее расказаць пра гэтыя падзеі так, што раўнадушным застацца немагчыма. Канешне, гэта нелёгкае чытанне, гэта глыбокі роздум пісьменніка. Я дзякую вам за ўвагу.
Дзякую Ніне Рыбік за яе творчасць і спадзяюся, што вам захочацца яшчэ пазнаць многія творы, якія напісала Ніна Рыбік. Шукайце ў сацыяльных сетках, шукайце на блогу асабістым Ніны Рыбік і чытайце яе творы. А я сёння з вамі развітваюся. Да новых сустрэч!